За 30 гадоў утрымання ўлады многія людзі, якія спачатку падтрымлівалі Лукашэнку, у выніку ад яго адварочваліся, а некаторыя нават сталі яго адкрытымі праціўнікамі. Для многіх такая смеласць у выніку скончылася турмой, а для некаторых нават і смерцю. Зараз мы згадаем самыя вядомыя гісторыі тых паплечнікаў Лукашэнкі, якія ў выніку сталі для яго сапраўднымі ворагамі. За апошнія гады Сергей Чалы стаў сапраўднай зоркай беларускага ютуба. Ён выступае з эканамічнай і палітычнай аналітыкай, раздае інтэрв'ю, а таксама актыўна крытыкуе Александра Лукашэнку. Але ж на пачатку 90-х Чалы не проста яго падтрымліваў, а нават працаваў у перадвыбарчым штабе Лукашэнкі ў якасці аналітыка. Вы были у команде Лукашенки. Чему он? Ну, во-первых, мне было очевидно, что он выиграет. Это было еще в 93 году, понятно. Пазней Чалы тлумачыў, што далучыцца да каманды яго запрасіў палітолог Александр Фядута, пра якога мы яшчэ пагаворым. За працу ў штабе, па словах Чалага, грошай увогуле не плацілі. Праўда, ужо вельмі хутка свае дывідэнды ад падтрымкі Лукашэнкі малады эканаміст усё ж атрымаў. Яму далі пасаду ў аналітычным цэнтры пры адміністрацыі прэзідэнта, дзе ён і правёў наступныя пару гадоў, займаючыся эканомікай. Але пасля рэферэндума 1996 года ён вырашыў сыходзіць, што і зрабіў у 1998. Колькі вы протрымаліся на службе, калі, як вы сышлі? В 98 году я ушел. Но я к тому, что потребовалось больше года уходить, чтобы это не было, ну, как сказать, не вызвало ощущение того, что ж ты предатель там делаешь и так далее. Затым Чалы пайшоў у бізнес, а пазней і ў медыа, дзе стаў адным з самых вядомых аглядальнікаў і экспертаў. Акрамя таго, ён падтрымліваў некаторых апанентаў Лукашэнкі на наступных выбарах. Напрыклад, у 2006 годзе ён быў неафіцыйным кансультантам Александра Меленкевіча, а ў 2015 даверанай асобай Тацяны Караткевіч. Пры гэтым сам Чалы ніколі не пазіцыянаваў сябе палітыкам. Магчыма, праз гэта ніякай помсты з боку Лукашэнкі не было. Але ж у 2021 годзе, калі пачаўся разгром незалежных медыа, Чалы выехаў з Беларусі і з таго часу жыве за мяжой. Ён працягвае весці некалькі перадач, у якіх разбірае палітыку і эканоміку Беларусі. Але часы змяніліся, і цяпер такой дзейнасці цалкам дастаткова для рэпрэсій. І ўлады адказалі на яе разгромам мінскай кватэры аналітыка, а на яго самога завялі крымінальную справу. А вы сёння адчуваеце нейкую, не знаю, вину? Что вы спричинились пэўным чынам до гэтага? Ну, еще раз, понимаете, как бы я-то... Ссором, не знаю. Не то чтобы. Я обычно на такие вопросы отвечаю, что какие ко мне претензии, я свою работу сделал хорошо. Увогуле, у кантэксце людзей, якія дапамагалі Александру Лукашэнку стаць першым прэзідэнтам Беларусі, прынята выкарыстоўваць слова «каманда». Але гэта дакладна не быў калектыў аднадумцаў, аб'яднаных адной ідэяй. Там былі і рамантыкі, якія марылі паваліць старую савецкую номенклатуру, а пасля пабудаваць новую дзяржаву, палітычныя авантурысты, а таксама адкрытыя прагматыкі, якія праз падтрымку маладога і недасведчанага Лукашэнкі жадалі ўскочыць на высокую пасаду, а пасля планавалі пачаць сваю хітрую гульню. Сярод апошніх быў былы следчы і дэпутат Вярхоўнага Савета Дмітрый Булахаў. Ён быў маладзейшым за Лукашэнку і нават папулярнейшым, але балатавацца яму не дазваляў узроставы цэнз. Вышэйшая пасада дакладна была ў яго марах, бо перад прыняццём Канстытуцыі Булахаў змагаўся за тое, каб Беларусь у ёй была зафіксаваная прэзідэнцкай рэспублікай. А на першых выбарах ён вырашыў зрабіць стаўку на кандыдата, у якога былі найбольшыя шансы быць абраным, і заняўся зборам подпісаў у падтрымку Александра Лукашэнкі. Пасля перамогі Дмітрый Булахаў планаваў узначаліць Канстытуцыйны суд і адхіліць прэзідэнта ад улады за парушэнне заканадаўства, але замест пешкі ў яго руках Лукашэнка аказаўся фярзём, які ўсіх перагуляў. Ён зрабіў так, каб кандыдатуру Булахава не прыняў парламент. У выніку замест уплывовай пасады той так і застаўся простым дэпутатам Вярхоўнага Савета. Булахаў перайшоў у апазіцыю і стаў крытыкаваць былога паплечніка. Перад рэферэндумам 1996 года ў газеце «Народная воля» ён апублікаваў скандальны артыкул з загалоўкам «Ліст да бацькоў». У ім дэпутат жорстка прайшоўся па кіраўніку Беларусі і заклікаў сваіх бацькоў не верыць Лукашэнку. Разумеючы патэнцыйныя наступствы,
наступствы свайго звароту Дмітрый Булахаў скончыў яго вось так. Цытата: «Не ведаю, калі пабачымся, гэты прэзідэнт цярпець не можа тых, хто супраць». Здавалася, што такога помслівы Лукашенко дакладна не даруе, але ў 2000-м, пасля амаль 6 гадоў апалы, Дмітрый Булахаў быў прызначаны пастаянным прадстаўніком Беларусі ў СНД. Гэта быў ужо не той харызматычны палітык. Унутрана надламаны, ён быў чужым як для ўлады, так і для апазіцыі. Але Лукашенко ацаніў пакаянне і прызнанне сябе вяршыцелем лёсаў, таму вярнуў былога паплечніка ў калідоры ўлады. У 2006 годзе Булахаў нават стаў памочнікам прэзідэнта, аднак тут умяшалася трагедыя. 8 верасня таго ж года, праз 5 месяцаў пасля прызначэння, Дмітрый Булахаў раптоўна памёр у сябе дома. Афіцыйная прычына смерці — сардэчны прыступ. Былому дэпутату было ўсяго 46 гадоў. На развітанне з ім не прыйшоў ані Лукашенко, ані былыя паплечнікі, якія сышлі ў апазіцыю. Дмітрый Булахаў быў адзіным, хто пакаяўся перад Лукашэнкам і атрымаў прабачэнне, але не адзіным, каго напаткаў трагічны лёс. Адным з першых з каманды маладога прэзідэнта сышоў Александр Фядута, былы камсамолец, які ў выбарчым штабе займаўся аналітыкай і напісаннем прамоў. Пасля перамогі на выбарах ён атрымаў пасаду начальніка ўправлення грамадска-палітычнай інфармацыі ў адміністрацыі прэзідэнта. Там Фядута адзначыўся гучным скандалам. У 1995 годзе ён забараніў публікаваць антыкарупцыйны даклад дэпутата ад БНФ, у выніку чаго беларускія газеты зладзілі акцыю пратэсту. Многія выданні тады паказальна выйшлі з пустымі палосамі. Фядута ўзяў адказнасць на сябе і сышоў у адстаўку. Пасля гэтага ён працаваў журналістам і пісаў кнігі, сярод якіх была і палітычная біяграфія Лукашэнкі. Апошні, дарэчы, ніяк не перашкоджваў дзейнасці былога паплечніка. Праўда, калі Александр Фядута спрабаваў займацца палітыкай, то тут яго ўжо не шкадавалі. Падчас выбарчай кампаніі 2010 года ён увайшоў у штаб паэтаў Уладзіміра Някляева. Пасля брутальнага разгону плошчы Фядута быў арыштаваны і правёў некалькі месяцаў у СІЗА КДБ. Пасля яго асудзілі на 2 гады умоўна. Праз 10 гадоў Александр Фядута ізноў апынуўся за кратамі, але па куды больш сур'ёзным абвінавачванні. У красавіку 2021 года Лукашенко расказаў пра спробу замаху на сябе, за якой стаяла ЦРУ і ФБР. В планах захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Затем мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. З гэтым і было звязанае затрыманне яго былога паплечніка. Разам з ім арыштавалі экс-кандыдата ў прэзідэнты Рыгора Кастусёва і адваката і грамадзяніна ЗША Юрыя Зянковіча, а таксама яшчэ 3 чалавек. Агулам па справе змовы з мэтай захопу ўлады праходзілі 9 асобаў, частка з якіх была за мяжой. Яны ладзілі онлайн-канферэнцыі, у якіх абмяркоўвалі перамены ў Беларусі і выказвалі радыкальныя ідэі. Фядута і Зянковіч нават паехалі ў Маскву на перамовы з нейкімі апозіцыйна настроенымі генераламі. Праўда, гэта аказалася аперацыяй КДБ, а ўся сустрэча здымалася ажно на некалькі схаваных відэакамер. Пасля той сустрэчы горазмоўшчыкаў і затрымалі. Конечно, я ж знаю Федут. Предатель. Патриарх движения перебежчиков. Предатель. Он же был в штабе президента нынешнего. Он был подброшен мне. И он, сидя возле меня, информировал команду Кебича о моих там передвижениях. Ну, что мне там было скрывать. Потом он предал президента, перешел туда, потом еще куда-то метался. Вы лучше знаете, я не очень за этим наблюдал. И вот он, ну, конечно, мне смешно. Федута революционер. Слушайте, ему дай лишнюю копейку, он забудет про революцию. У верасні 2022 года былы паплечнік Лукашэнкі атрымаў 10 гадоў калоніі. У зняволенні Александр Фядута схуднеў на 30 кілаграмаў і займеў вялікія праблемы са здароўем.
Сумна скончваліся гісторыі чыноўнікаў, якія адварочваліся ад Лукашэнкі і пачыналі адкрыта выступаць супраць яго. Міхаіл Марыніч зрабіў бліскучую кар'еру. Ён быў і дэпутатам, і дыпламатам, і нават даслужыўся да пасады міністра знешніх эканамічных сувязяў. У 2001 годзе ён падаў у адстаўку з пасады пасла ў Латвіі, Эстоніі і Фінляндыі, каб узяць удзел у прэзідэнцкіх выбарах. Тады ён не сабраў патрэбнай колькасці подпісаў, але працягнуў палітычную дзейнасць. Вынікам гэтага стаў арышт. У 2004 годзе Міхаіла Марыніча абвінавацілі ў незаконным завалодаванні аргтэхнікай ад пасольства ЗША. Тэхніку насамрэч яму перадалі бясплатна, і амбасада прэтэнзій не мела, але ж Марыніча асудзілі і далі 5 гадоў калоніі. За кратамі ён перанёс інсульт і быў адпушчаны па амністыі ў 2006 годзе. Пасля гэтага кар'ера Марыніча ў палітыцы фактычна скончылася. Праз некаторы час у яго здарыўся яшчэ адзін інсульт, а ў 2014 Міхаіл Марыніч памёр на 75-м годзе жыцця. Вядомы палітык Анатоль Лябедзька таксама не заўсёды быў у апазіцыі. У 90-х дэпутат Вярхоўнага Савета далучыўся да каманды Лукашэнкі па сваёй прычыне. Ён хацеў усяляк супрацьстаяць абранню камуніста Вячаслава Кебіча, а дэмакратычныя кандыдаты не змаглі аб'яднацца. Канешне, і Шушкевіч, і Карпенка, і Пазняк мне былі значна бліжэй, чым Лукашенко. Але мне вот у той час не аставілі выбару. Вы верили толькі, што Лукашенко зможа выйграць? Я ведаў, што не павінен выйграць Кебіч, таму што у мяне ўжо быў пэўны досвед і было разуменне, што галоўная праблема гэта камуністычная номенклатура. Камуністычная номенклатура. І цэнтр камуністычнага гэтай навалы, гэтай праблемы, ён быў ва ўрадзе, у Кебіча. План Лябедзькі спрацаваў, і ён атрымаў працу дарадцы прэзідэнта ў яго адміністрацыі. Але ж Лукашенко аказаўся не тым чалавекам, якім яго уяўляў сабе малады дэпутат парламента. Таму Анатоль Лябедзька сышоў у апазіцыю да прэзідэнта і далучыўся да аб'яднанай грамадзянскай партыі, якую ў 2000 годзе і ўзначаліў. За яго палітычную кар'еру Лябедзьку неаднаразова затрымлівалі, а пасля выбараў 2010 года ён нават правёў некалькі месяцаў у СІЗА. Па выніках апошняй прэзідэнцкай кампаніі Лябедзька далучыўся да кабінета Святланы Ціханаўскай, дзе стаў прадстаўніком па пытаннях канстытуцыйнай рэформы. За гэта ўлады адпомсцілі палітыку арыштам сына. Арцём Лябедзька атрымаў 3,5 гады калоніі за данаты ў фонды салідарнасці. Перад рэферэндумам 1996 года ў адстаўку падаў вядомы сёння беларускі апазіцыянер. Паплечнікам Лукашэнкі яго назваць можа і нельга, але на момант сыходу ён займаў вельмі высокую пасаду ў сістэме. Гэтым чыноўнікам быў намеснік міністра замежных спраў Андрэй Саннікаў, і звольніўся ён паказальна на знак нязгоды з рэферэндумам. Пасля сыходу з сістэмы ён адразу ж стаў апанентам Лукашэнкі. Менавіта Саннікаў быў адным са стваральнікаў сайта «Хартыя-97», вядомым сваёй радыкальнай пазіцыяй. У 2010 годзе Андрэй Саннікаў быў адным з кандыдатаў на прэзідэнцкіх выбарах, і скончылася гэта арыштам пасля разгона плошчы і прысудам у 5 гадоў калоніі. Праз год палітык напісаў прашэнне аб памілаванні і ў 2012 выйшаў на волю. З таго часу ён жыве па-за межамі Беларусі і цяпер крытыкуе як Лукашэнку, так і яго апанентаў. Саннікаў называў Віктара Бабарыку стаўленікам Крамля, а кпіны са Святланы Ціханаўскай у яго інтэрв'ю і допісах у сацсетках сталі ўжо звыклай справай. Калі Аляксандр Лукашенко прыйшоў да ўлады, Валерыю Цапкалу не было яшчэ і 30, але ён ужо рабіў паспяховую дыпламатычную кар'еру. Пры Станіславе Шушкевічы ён працаваў другім сакратаром Міністэрства замежных спраў, а пасля стаў яго асабістым дарадцам. Але ў 1994 Цапкала падтрымаў не былога начальніка, а па рэкамендацыі Дмітрыя Булахава увайшоў у штаб Аляксандра Лукашэнкі. Пасля 29-гадовы Валерый Цапкала атрымаў пасаду намесніка міністра
міністра замежных спраў, а праз некаторы час Лукашенка адправіў яго ў ЗША паслом на 5 гадоў. Па вяртанні з Амерыкі дыпламат пачаў даводзіць беларускім уладам аб важнасці стварэння ў Беларусі парка высокіх тэхналогій па прынцыпе знакамітай Крэмнівай даліны ў ЗША. Пад гэтым мелася на ўвазе месца, дзе былі створаныя камфортныя ўмовы для беларускіх высокатэхналагічных кампаній і дзякуючы якому мог спыніцца адток спецыялістаў за мяжу. ПВТ быў створаны ў 2005 годзе і першым яго кіраўніком стаў якраз Валерый Цапкала. Праект стаў вельмі паспяховым, а прафесія айцішніка звышпапулярнай у Беларусі. Улады ўвесь час спрабавалі гэтым скарыстацца. Яны хацелі атрымліваць больш падаткаў з IT-кампаній, а часам даходзіла і да затрыманняў топ-менеджераў. Цапкала ж усяляк гэтаму імкнуўся супрацьстаяць і ў выніку ў 2017 страціў сваю пасаду. Праз 3 гады былы паплечнік Лукашэнкі захацеў балатавацца ў прэзідэнты. Валерый Цапкала раскрытыкаваў дзейны рэжым і назваў уладу Лукашэнкі застойнай і абыякавай. У той жа час ён выступаў за захаванне саюзнай дзяржавы з Расіяй і статусу рускай мовы як дзяржаўнай. Александр Лукашенко нервова адрэагаваў на заявы былога чыноўніка і сказаў, што ў яго ёсць кампрамат на Цапкалу, намякаючы на прычыны яго звальнення з ПВТ. Он рассказывает, что я его бабушке понравился, потому что знал, сколько свиноматка может родить поросят. Встает вопрос, а тебе-то я чем тогда понравился? Почему ты от Шушкевича прибежал ко мне на коленях просился? Мы же это не забыли, я забыл, так Шейман все расскажет. Ну а потом, он просто не понимает, что ведь количество рожденных поросят от свиноматки и их качество, вот министр сельского хозяйства знает, не зависит от свиноматки, это еще зависит от храка. И если будет такой храк, как этот человек, то мертворожденные будут поросята, и то немного. У выніку Цэнтр выбаркам не зарэгістраваў Валерыя Цапкалу ў якасці кандыдата ў прэзідэнты. Фармальнай прычынай стала тое, што ён не сабраў патрэбных 100 000 подпісаў. У канцы ліпеня 2020-го экс-чыноўнік разам з дзецьмі з'ехаў з Беларусі. Яго жонка Вераніка спачатку далучылася да штаба Святланы Ціханаўскай і стала часткай славутага жаночага трыумвірата, але неўзабаве таксама пакінула Беларусь. У эміграцыі Цапкалы ці то не змаглі, ці то не захацелі далучацца да ўплывовых дэмакратычных структур. Яны стварылі свае ініцыятывы, якія, праўда, аказаліся не вельмі папулярнымі, а таксама збіралі грошы на арышт Лукашэнкі. Той, дарэчы, свайго былога паплечніка не выбачыў, і Валерыя і яго жонку Вераніку на радзіме завочна асудзілі на вялікія тэрміны, а іх дом і кватэру канфіскавалі. Сёння Цапкала з сям'ёй жыве ў Грэцыі і вядзе публічную дзейнасць у асноўным праз пасты ў сацыяльных сетках. Пачатак кар'еры Паўла Латушкі нагадваў прафесійны шлях Валерыя Цапкалы. Да 30 гадоў ён паспеў папрацаваць на розных пасадах у міністэрстве замежных спраў, аташэ дамоўна-прававога ўпраўлення, віцэ-консул і консул у Беластоку і прэс-сакратар ведомства. У снежні 2002 года Лукашенко прызначыў Латушку паслом у суседняй Польшчы. Праз 6 гадоў дыпламата вярнулі ў Мінск і прызначылі міністрам культуры. Павел Латушка, якому тады было 36, быў самым маладым членам урада і адзіным прынцыпова беларускамоўным. У 2012-м Латушку зноў адправілі паслом, але на гэты раз у Францыю і Іспанію, хаця дыпламат хацеў працаваць у Кіеве. Праз 7 гадоў ён вярнуўся ў Мінск і атрымаў нечаканую пасаду – дырэктара Купалаўскага тэатра. Падчас масавых пратэстаў пасля апошніх выбараў Павел Латушка стаў адным з нешматлікіх прадстаўнікоў лукашэнкаўскай наменклатуры, якія сталі на бок народа. Ён падтрымаў страйк акцёраў свайго тэатра, за што быў звольнены. Пазней Латушка далучыўся да каардынацыйнай рады і стаў адным з яе кіраўнікоў. У верасні 2020 года праз ціск яму давялося з'ехаць з Беларусі. У Польшчы экс-дыпламат стварыў сваю палітычную структуру – народнае антыкрызіснае ўпраўленне, а пасля увайшоў у аб'яднаны пераходны кабінет Святланы Ціханаўскай. Па сутнасці, сёння Павел Латушка з'яўляецца другім чалавекам у беларускіх дэмакратычных колах. Улады адпомсцілі яму за гэта затрыманнем стрыечнага брата з жонкай, арыштам маёмасці і завочным прысудам у 18 гадоў калоніі.
Ну і, напэўна, самая вядомая і адначасова самая загадкавая гісторыя знікнення і забойства экс-міністра ўнутраных спраў Юрыя Захаранкі і былога старшыні цэнтр выбаркама Віктара Ганчара. Абодва сышлі ў апазіцыю. Абодва мелі вагу і ўплыў сярод сілавікоў ды чыноўнікаў, і абодва скончылі свае жыцці ў безыменнай магіле. Улада імітавала расследаванне па справе, але ж і цяпер, праз 25 гадоў, вынікаў няма. Мы рабілі вялікі падрабязны сюжэт, прысвечаны знікненню і забойству Захаранкі і Ганчара. Спасылка на яго проста зараз з'явіцца ў верхнім куце экрана, а таксама ў апісанні пад гэтым відэа. Пасля 2020 года Лукашенко пачаў помсціць амаль усім, хто быў, скажам так, блізкім да цела. За пераход на іншы бок даставалася ўжо не толькі чыноўнікам і палітыкам, але і журналістам. Дмітрый Семченко больш за 10 гадоў прапрацаваў на тэлеканале АНТ, стаўшы адным з яго галоўных твараў і кіраўніком лукашэнкаўскага пула. Я занимался пропагандой, я этого не скрываю, и мы могли приукрасить где-то действительность, да, говорить о плюсах, немножко умолчать о минусах, показывать сильные стороны власти, но мы никогда не врали. Вот я могу сегодня ответить за каждое слово во всех своих репортажах и рубриках, которые я делал и вел. Але ў жніўні 2020 года на знак пратэсту супраць гвалту Семченко звольніўся з тэлебачання. За гэта журналіста арыштавалі на 15 сутак, але тады справа абышлася толькі кароткатэрміновым зняволеннем. Наступныя 2 гады ён працаваў у іншых сферах, але звальнення яму так і не даравалі. Дмітрый Семченко ізноў быў затрыманы, на гэты раз па крымінальнай справе. Вясной 2023 года былога кіраўніка пула Лукашэнкі асудзілі на 3 гады калоніі за распаліванне варожасці. Праваабаронцы прызналі яго палітычным зняволеным. Александр Лукашенко гатовы быў глядзець на сыход паплечнікаў скрозь пальцы, пакуль гэта не пагражала яго ўладзе. Але адразу пачынаў дзейнічаць, калі хтосьці спрабаваў скінуць яго з пасады. Прычым часам у ход ішлі нават крайнія меры. Толькі аднаму чалавеку за 30 гадоў удалося дабіцца яго прабачэння, але нічым добрым для яго гэта не скончылася. Цяпер жа любы крок сістэмы прыроўнены ім да здрады, і тых, хто калісьці быў сярод сваіх, Лукашенко карае нават больш сурова, чым спрадвечных сваіх апанентаў.